паглядзець, што рабіць трэба медвядзей. Вітаю, паважанае спадарства. Мы ўжо шмат часу жадалі трапіць у гэтае месца. І вось нарэшце выбраліся ў Беларускі дзяржаўны музей народнай архітэктуры і побыту у вёсцы Азярцо Мінскага раёну. Нягледзячы на тое, што ён знаходзіцца зусім недалёка ад Менска, месца не самае медыйнае, і менавіта гэта нас асабіста прыцягвала. Ужо з прыдбання білетаў пачынаецца атмасфера. Каса знаходзіцца нібыта ў падвале. Спускаешся ўніз і адразу адчуваеш класічны крыху савецкі дух. А пасля касы адкрываецца велізарная тэрыторыя, па якой яшчэ трэба добра прайсціся. Што ж гэта за музей? Гэта музей Скансен пад адкрытым небам, які паказвае народную сялянскую архітэктуру і побыт беларусаў. Такое сонейкае, нібы лета зараз. Але 15 лістапада трошачкі сцюдзёна нават. Калі драўляная, яна заўжды абнесена каменнай агароджай. Навошта? Каб ведалі, што асвечанае месца. Тэрыторыя нібыта ўсё. Да. Першыя аб'екты пачалі ствараць яшчэ ў 1970-е, а музей афіцыйна адкрыўся ў 1976 годзе. Асобная гісторыя — фота знутры дамоў. Мы не ведалі, ці варта купляць дадатковы білет на фотаздымку за 15 рублёў, ды і не ўзялі яго. У выніку нас вельмі строга папрасілі не фатаграфаваць знутры. Таму большасць унутраных экспазіцый застаецца для вас сюрпрызам, але нешта можна паглядзець на сайце музея. Унутры экспанатаў вельмі шмат. Напрыклад, толькі дзіцячых люлек больш за 16, сундукоў больш за 15. І ўсё гэта у адным толькі будынку. А такіх будынкаў зашмат. Схема мурашніку. Ну, Каб цудоўна. ведаць, што рабіць з тым мурашнікам, што далей стаіць. Звонку ж мы паспелі зняць дастаткова. Прыгожыя краявіды, велізарныя адкрытыя тэрыторыі, агародзік, коні, да і іншае. Падарожжа атрымалася вельмі разнастайным. Ну што, падышлі да мельніцы? Адарвалі адну лопасць. Адно крыло адарвалі, але калі цікава паглядзець на жорнавы, то глядзіце ў музеі камянёў у Менску. У нас ёсць ролик. Там ляжаць жорнавы для такіх ветракоў. У каблучках было б складана. Я бы такое месца каблукі не надела. Мы з тобой
Мы с тобой вообще по лесе только ходим. Никуда я каблучки не могу Музей таксама ладзіць абрадавыя пастаноўкі і традыцыйныя праграмы. Напрыклад, 22 лістапада 25 года пройдзе піліпаўскія вячоркі. Вечаровыя сустрэчы моладзі ў асенне-зімовы перыяд з аповедамі, майстар-класамі ды абавязкова танцамі. Ага. И что такое? У гэты музей цікава. На пабудовах да гэтага была дранка беларуская бакі крыша з Дрэва? дрэва. А гэта з саломы ці з асоту. Гэта саламяны дах. Мы думалі, што гэта будзе кароткі праменад. Хвілінаў так на 60 ці 90. Але мы памыляліся. Мы дайшлі толькі да трэцяй экспазіцыі і ўжо стаміліся. Памер аказаўся значна большы, чым мы чакалі. Прапаную Адэне Михайловне надеть шапку, бо неяк холодно тут. Она говорит: нет, не буду надевать шапку, не буду. Я не думала, что тут такая великая территория. Я думаю, это маленький такой музей, 6-7 хатов и все хат. А тут это мы... Еще вот. Да и на по карте я поглядела, это мы прошли одну частку, Мы еще не одну ў сярэдзіне. треть. Мы нават... Ну, цяжкая дорога там млына. Ага. Да не дорога, а так. Стежачка. Ну, стежка. Аутентик. Ніякіх дарог, толькі стежкі. Трэба у конскі навоз не ўлезці. Бо тут на конях таксама возяць. Да тут не кушано нават, это протоптано. Ну, нехта шоў, не дашоў. Некаторыя аб'екты яшчэ не завершаныя. Мы даведаліся, што частка экспазіцый усё яшчэ ў працы, але тое, што працуе, дае вельмі добрае ўраджанне. Асабліва нас уразіла колькасць драўляных цэркваў. Тоня была здзіўленая, бо мы часта ездзім да каменных храмаў, а тут нагадалі, што гістарычна большасць беларускіх храмаў была драўлянай. Камяніца – гэта ўжо прыкмета багацця ды статусу. Мы наведалі бортніцкую хату, рыбацкую, звычайную сялянскую хату, прыбраную да зімы, з вялікім верацяном пасярод пакоя. Зашлі ў царкву, упрыгожаную да калядаў, але з цікавым міксам хрысціянскіх ды паганскіх сімвалаў. Пабачылі школу-ліцэй 1930-х гадоў, дзе чамусьці побач існавалі партрэты царэвіча Мікалая і іконы ў кутах. Разам з савецкай адукацыяй вельмі незвычайнае гістарычнае спалучэнне.
Калі ж падвесці вынік, то музей аказаўся значна больш глыбокім ды маштабным, чым мы ўяўлялі. Ён ствараўся як велізарны комплекс, які павінен быў уключаць больш за 250 помнікаў архітэктуры і каля 50 000 экспанатаў, а таксама поўную інфраструктуру сапраўднай жывой Беларусі пад адкрытым небам. У 1987-1994 годах тут адкрылі 3 вялікія экспазіцыйныя сектары: Цэнтральная Беларусь, частковае Паазер'е і Падняпроўе. Вельмі цікавы зал. Бортны. Арыгінальныя борці. Антимедвежья ловушка. Ага. Вельмі Модная. патрэбна на севере Беларусі зараз, каб не лазілі на травы медведзі. Так бурніцтва ўжо няма. Ну, калі Ну, жадаеце здаваць пошук на севере Беларусі, то трэба з'ехаць вось у гэты домик і паглядзець, што рабіць трэба ад медвядзей. Але праект так і не быў завершаны цалкам. Сёння дзейнічае каля 40 аб'ектаў. Некаторыя з іх у працэсе рэстаўрацыі. Таму пустыя ці закрытыя пляцоўкі гэта не заняпад. Што гэта? Чаму ў Віцебскай вобласці некая развалюха? А недабудаваныя часткі вялікай задумкі. Тым не менш, тое, што адкрыта, стварае моцнае ўраджанне. Хаткі, цэрквы, гумны, студні, агароджанкі, майстэрні, двары. Усё дыхае гісторыяй. Часам здаецца, што вось-вось выйдуць гаспадары, а час быццам спыніўся 100 гадоў таму. Дзякуй, што былі з намі ў гэтай маленькай вандроўцы. Спадзяемся, вам таксама захочацца прыехаць і паглядзець на ўсё на свае вочы. Калі вам спадабалася гэта відэа, падпісвайцеся, стаўце падабайку ды цісніце на званочак, каб своечасова атрымліваць паведамленні аб нашых новых вандроўках.